Еўрарадыё.фм. Прывітанне ўсім слухачам Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры. Глядзець яго можна ў нашых сацыяльных сетках: Facebook, ВКонтакте, Аднакласнікі, а таксама на нашым канале на YouTube. Гэта незвычайны эфір, а талаковы сумесны праект нашай станцыі і крауд-платформы талака.орг. А наш сённяшні гость Андрэй Кім крыху спазняецца. Мы паразмаўляем з ім пра тое, як ідзе на талаце збор сродкаў на кіно ў беларускай агучцы, на ўласна агучванне, на пракат гэтых фільмаў. І гэта адна з самых старых кампаній, якія з'явіліся на талаце. З'явілася яна 32, аж 32 месяцы таму, амаль 3 гады. За гэты час на беларускія уікенды схадзіла 50 тысяч гледачоў, ужо зараз нават больш, яны нейкі час таму адфіксавалі, падвялі гэтую рысу. І гэта, як на маю думку, поспех. Вось, але яшчэ ёсць нюанс у тым, што па 6 тысяч рублёў за месяц, запланаваныя на сайце талака, беларускія уікенды даўным-даўно ўжо не збіраюць. Пытанне пра гэта мы зададзім Андрэю Кіму, калі ён да нас прыедзе. А зараз я хочу яшчэ сказаць, пакуль ён не прыехаў, у прынцыпе, гэта і добра. Вось, сказаць хочу такую навіну, што сёння ў нас найхутчэй будзе апошні талаковы эфір, што больш мы такіх эфіраў з талакой праводзіць найхутчэй не будзем, таму што ўсё менш і менш праектаў адкрываецца на гэтай крауд-платформе. На жаль, магчыма, мы запартнёрымся з іншай крауд-платформай і знойдзем нейкія іншыя спосабы ўзаемадзеяння з імі. Пакуль гэта так, пакуль што талаковы эфір у нас сёння будзе апошнім. І ну вось такая штука, што гэта адзіны эфір, на які госць абсалютна канчаткова і незваротна спазніўся. Пакуль у нас няма госця, няма аповеду пра беларускае кіно, пра агучку кіно па-беларуску, і мы можам прыгадаць самыя класныя эфіры. Я іх адкрыў у сябе, іх было вельмі шмат. Увогуле праграма з'явілася ўлетку 2018 года. Першы выпуск выйшаў 24 ліпеня, і мы распавядалі, як сабраць 12 тысяч рублёў на IMAX у мінскім планетарыі. У мінскім планетарыі хацелі зрабіць такі агромны экран. Ну, вы разумееце, я думаю, што такое планетарый. Гэта памяшканне круглае і нешта на кшталт, ну, натуральна, не сапраўдны IMAX, да, але нешта на кшталт IMAX там магло б атрымацца. Былі у нашай праграме і у прынцыпе на сайце талака такія правакацыйныя абсалютна праекты. Не магу не прыгадаць зараз кампанію, якую рабілі Руслан Вашкевич і Аліна Саўчанка. Мастак Руслан Вашкевич натхняў людзей на ўдзел у сваім праекце грамадскага распавольвання. Там трэба было ахвяраваць усяго 1 рубель на гэтую кампанію, і кожны, хто ахвяраваў рубель, атрымліваў некае дзіўнае, незвычайнае заданне. Трэба было, напрыклад, як напрыклад, прыклад апісання прывозілася тое, што напэўна ніхто не шчыкаў за дупу амапаўца, ці ніхто не скокаў з воднанапорнай вежы, ці ніхто не спальваў масты. Насамрэч заданні былі крыху менш экстрэмісцкімі, радыкальнымі. Напрыклад, трэба было кінуць мячыкам з аднаго боку праспекта Незалежнасці на іншы. Ну, так ці інакш, гэта былі нейкія акцыі распавольвання, і вынікам гэтага мусіў быць відэапраект са 100 людзей, якія перакрочваюць нейкую мяжу. якія распавольваюць сябе, і, ну, такі зрэз грамадства мог бы, мусіў бы адбыцца. Яшчэ адзін талаковы эфір, які не магу не прыгадаць, гэта эфір з бальнічнымі клоунамі Funny Nose. Ну, абсалютна розныя кампаніі адкрываліся за гэты год на сайце талака, адкрываліся, працягваліся, заканчваліся. І вось да нас завіталі бальнічныя клоуны з Гомеля. Гэта людзі, якія на валанцёрскіх пачатках прыходзяць у лякарні да дзетак, ну, хворых, у тым ліку і на анкалагічныя захворванні. А яны прыходзяць у лякарні і робяць ім розныя такія імпрэзы, невялічкія спектаклі паказваюць, нейкім чынам уздымаюць іх настрой. То бок ад таких вельмі несур'ёзных кампаній, ну, не магу назваць кампанію Руслана Вашкевіча несур'ёзнай, яна хутчэй палягае абсалютна ў іншай плоскасці, не сацыяльнай, а асабістай. Гэта кампанія не пра соцыум, а пра чалавека, пра яго асобу, пра людзей. Да, вельмі сацыяльных былі у нас у студыі прадстаўнікі такіх кампаній. Было вельмі шмат кампаній, звязаных так ці інакш з беларускай мовай. Гэта, напрыклад, кампаніі па выпуску ў Слуцку паштовак з героямі слуцкай гісторыі. Яны называліся «Уладары Случчыны». Трэба было сабраць 1600 рублёў, і мы просто падчас эфіра знайшлі, што на адной з паштовак выяўлены Пётр Першы, абсалютна выпадкова гэта адбылося. Аўтары праекта думалі, што гэта партрэт некага з Радзівілаў ці Алелькавічаў, уже не памятаю, вось, але атрымалася так, што гэта Пётр Першы, і спадзяюся, што гэтую памылку мы выправілі. Дадатковы спосаб хайпануць атрымаўся. Вельмі розны лёс быў у кампаніі, якім былі прысвечаныя нашы эфіры. Вельмі розныя сумы шукалі людзі, каб сабраць на іх, шукалі падтрымку. Да? Напрыклад, самы вялікі праект, гэта на маёй памяці, да, гэта 30 тысяч рублёў на тое, каб падпісаць на «Народную волю» ўсе бібліятэкі ў Беларусі. Вот не ведаю нават, дарэчы, не сачыў за ім, ці паспяхова гэты праект праходзіў і скончыўся. Мне здаецца чамусьці, што не вельмі, бо 30 тысяч рублёў гэта для талакі нейкая нерэальная сума, але 7 тысяч рублёў «Народная воля» на сваю падтрымку, на сваё існаванне і на падпіску раённых і сельскіх бібліятэк на сябе сабрала. 24 тысячи рублёў, як я памятаю, шукаў дызайнер на тое, каб выпусціць калекцыю моднага адзення. Гэта мне здалося, ну, вельмі вялікай сумай. Вось, асабліва, ну, нічога не хачу дрэннага сказаць пра дызайнераў моднага адзення, але тым не менш, ну, 24 тысяч рублёў гэта вельмі, вельмі і вельмі шмат. На жаль, не вельмі ўдала прайшла кампанія, якая была сімпатычная асабіста мне. Гэта кампанія, якую распачаў хакейны трэнер са Смаргоні, дзіцячы хакейны трэнер Владимир Жабінскі. Кампанія, прысвечаная таму, як бы стварыць у Смаргоні хакейную школу. Хакейную школу такога дваровага хакея. Смаргонь гэта ўвогуле славуты дзіцячы хакейны горад. Зрабіўся ён славутым тады, калі высветлілася, што трэніруе спадар Жабінскі дзетак у пустым басейне. Добра, што не ў поўным, канешне, вось, але просто вось у басейне дзеткі бегаюць з клюшкамі, ніякага лёду, ніякіх канькоў. Вось, але ёсць вельмі вялікая любоў да хакея. І, на жаль, гэтая кампанія, я не ведаю чаму, можа, таму што ўсё ж такі Смаргонь вельмі далёка і не шмат каго атрымліваецца завабіць у краўдфандераў з рэгіёнаў, да, можа, таму што дзіцячы хакей не вельмі цікавіць нашых людзей, ўсё можа быць, але зусім нейкія капейкі сабрала гэтае начынанне. Шмат, дарэчы, краўдфандераў з рэгіёнаў пабывала ў нашай студыі, і яшчэ адзін такі прыклад, прыклад смелага чалавека, які ўзваліў на сябе нейкую абсалютна непад'ёмную ношу. Гэта кампанія, якая адбывалася ў Мазыры, кампанія па аднаўленні старога гістарычнага будынка кляштара 18 канца 18 стагоддзя, які выкупіў тамтэйшы жыхар, мазыранін Александр Баранаў. І, в прынцыпе, на гэтым грошы скончыліся, але жаданне зрабіць нейкі культурны кластер у гэтым былым кляштары з месцамі для майстэрняў, з канцэртнай залі, з фудкортам, з крамамі, з садам, гэта ўсё пераважыла, і ён у гэтую аванцюру увязаўся. Прыязджаў ён да нас сюды з Мазыра, і вось хочацца паглядзець, як скончылася гэта кампанія. Па-першае, не скончылася, вось што я хочу вам сказаць. Да яе завяршэння засталося яшчэ 44 дні, і, значыць, на гэтую справу, на справу жыцця спадара Баранова вы яшчэ можаце ахвяраваць на тое, каб захаваць у Мазыры вельмі круты будынак, ператварыць яго ў прастору «Даліна анёлаў». І, ў прынцыпе, з 20 тысяч, неабходных для гэтага праекта, сабрана 5000 рублёў. Таксама абсалютна неблагі вынік: 238 чалавек падтрымала гэты праект. Для Талакі гэта абсалютна неблага. Калі шчыра, крыху стаміўся я размаўляць. Гэта дрэнная навіна. Добрая навіна заключаецца ў тым, што нам на Еўрарадыё час рабіць перапынак на кароткі выпуск навінаў. Талаковы эфір сёння ў нас атрымліваецца не вельмі звычайны. Спадзяюся, што за бліжэйшыя 2 хвіліны Андрэй Кім да нас усё ж таки даедзе, і мы паразмаўляем пра збор грошай на агучку кіно па-беларуску і на тое, каб паказваць гэтае кіно ў кінатэатрах. А зараз перарываемся на кароткі выпуск навінаў. Не пераключайцеся. Еўрарадыё. Гэта толькі актуальная інфармацыя, аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці. Мы першае рок-радыё Беларусі. Мы 24 гадзіны ў інтэрнэце і на спадарожніках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Еўрарадыё. Навіны — наша справа. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. Масква не была і не будзе бокам супрацьстаяння на Донбасе, заявіў прэс-сакратар расійскага прэзідэнта Дмітрый Пяскоў. Так ён пракаментаваў словы Александра Лукашэнкі наконт украінскай сітуацыі. Як распавядала Еўрарадыё, на форуме «Мінскі дыялог» 8 кастрычніка кіраўнік Беларусі паведаміў: «Не трэба тут казаць, што гэта не канфлікт Расіі і Украіны. Тут сабраліся дасведчаныя людзі». Каментуючы журналістам гэтыя словы, прэс-сакратар Пуціна паведаміў, што вырашыць канфлікт важней, чым вызначыцца з роляй Масквы ў ім. Нагадаю, Александр Лукашэнка таксама заявіў, што украінскую праблему немагчыма вырашыць без удзелу ЗША. Ён закрануў не толькі Украіну, але і яе суседзяў і нават усю Еўропу, заявіў Александр Лукашэнка. Нобелеўская лаўрэатка Святлана Алексіевіч падтрымала ўвядзенне ільготаў для ахвяраў перабудовы. «Я пра 90-е шмат усяго ведаю, у мяне ёсць на гэтую тэму кніга «Час секонд-хенд». Там добра апісаныя тыя гады і іх нягоды. Таму я лічу, што, вядома, было б добра, каб дзяржава неяк дапамагла людзям, якія перажылі той няпросты час». Цытуе словы пісьменніцы інфармацыйнае агенцтва Урару. Нагадаю, што з такой прапановай даць ільготы грамадзянам, якія перажылі 90-е, выступіў дэпутат расійскай Дзярждумы ад ЛДПР Барыс Чарнышоў. Сёлета Нобелеўскую прэмію па фізіцы ўручылі за даследаванні космасу. Названыя імёны нобелеўскай лаўрэатаў па фізіцы, гэта Джеймс Піблс, Дыд'е Келе і Мішель Майор, канадская Амерыканскаму фізіку тэарэтыку Піблзу прэмію прысудзілі за даследаванні, якія дазволілі лепей зразумець пабудову і гісторыю развіцця сусвету, а астрафізікам Келю і Маёру назначылі нобелеўскія прэміі за тое, што ў 95-м яны выставілі першую экзапланету. Яны знайшлі яе за межамі сонечнай сістэмы, і з тых часоў іх праца дазволіла выявіць 4000 такіх экзапланет. Больш навінаў на Еўрарадыё FM. Еўрарадыё.фм. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё, сябры, і сапраўды ўсё атрымалася, і за перапынак да нас далучыўся Андрэй Кім. Прывітанне, Андрэй. Прывітанне, Павел. Андрэй — кіраўнік кампаніі «Кінаконг», кіраўнік беларускіх уікендаў і адзін з піянераў агучкі, сусветна вядомых піянераў, я ўсё ж таки слова амерыканскім у амерыканскім, в прынцыпе, ва ўсеагульным, не толькі савецкім значэнні, да, адзін з тых, хто першым пачаў звяртаць увагу на тое, што трэба агучваць кіно па-беларуску. Андрэй, ведаю, што ў «Кінаконга» якраз такі з фінансаваннем, дакладней, не ў «Кінаконга», а ў беларускіх уікендаў, да, трэба казаць правільней, былі апошнім часам змены. І вось гэтая кампанія, якая працягваецца на Талаце аж 32 месяцы, яна ізноў стала актуальнай. Распавядзі, калі ласка, што да чаго, і накіруем людзей да таго, каб яны вас падтрымалі. Да, сябры, сітуацыя такая, што мы адкрылі гэтую кампанію першапачаткова, каб нашы сталыя гледачы, яны мелі пэўныя бонусы, і там можна было просто падпісацца і атрымаць там танней квіткі ці за пэўную суму атрымаць агучку ўжо там для домашняга прагляда і вось такія всякие рэчы. І мы асабліва яе не развівалі, там былі людзі, якія вось стала да нас ходзяць, і даволі, ну, нармальная сума, але у межах нашага штомесячнага бюджэта яна была не вельмі вялікая, таму што у нас быў партнёр, вялікі камерцыйны партнёр, адна тэлекамунікацыйная кампанія, якая зараз перайменавалася, і яна перастала быць нашым партнёрам, но мы вельмі удзячны за 2 гады партнёрства. Тым не менш, слова «партнёр» я сказаў 15 разоў, а зараз адзіны партнёр, 16 раз, які у нас ёсць, гэта вы, гэта наши, ну, людзі, которые нас падтрымліваюць, которые ходзяць. За 2,5 гады гэта 70 тысяч чалавек. З іх не ўсе далёка падтрымліваюць нас на Талаце, вось, но мы зараз імкнемся как-то актывізаваць і сказаць людзям, што, сябры, вы зараз, ну, пэўным сэнсе, калі вы заўсёды нас падтрымлівалі, то зараз самы час гэта паказаць неяк фінансава. І там можна падпісацца, штомесячная падпіска, яна дае бонусы ў плане наведвання беларускіх уікендаў, ну і просто мы будзем вельмі удзячны. Спасылку на кампанію вы, па-першае, натуральна можете знайсці на сайце Талакі, па-другое, натуральна можна знайсці яе ў апісанні гэтага эфіра на сайце Еўрарадыё. Ну, там все вельмі просто: talaka.by/kino. Магчыма, у мяне ёсць іншая спасылка: talaka.org/project Ну, там слэш нейкія літаркі. У нас есть коротенькая спасылочка, так лічбачкі, вось, але тым не менш talaka.by/kino. Наколькі страта партнёра і пераход ну вось цалкам на народнае фінансаванне пагражае увогуле праекту? Я думаю, што вельмі шмат для каго гэты праект важны, да, ну вот реально важны. Тое, што беларуская мова трапіла ў кінотэатры, гэта быў шалёны прорыў, да. Мы увесь час з нейкімі комплексамі былі, да, ну і вось у кінотэатрах усё было па-руску, а па-беларуску нічога. А цяпер усе прызвычаіліся да таго, што это нормально — мець беларускую мову у кіно, чуць яе там, калі ты глядзіш фільм. І страціць такі праект было б вельмі непрыемна. Распавядзі, як сітуацыя. Ну, вядома, просто пытанне ў чым. Тэарэтычна мы можам быць бізнес-праектам. А я маю на увазе не такім сацыяльным бізнес-праектам, як зараз, а вось менавіта ну, зарабляць бабло. І ток адзін з бакоў «Кінаконга» гэта, ў прынцыпе, мы выконваем камерцыйныя замовы. Ну, напрыклад, мы выконваем на ту ж самую беларускую мову замову для Вока, штотыдзень мы выкладаем, там, агучваем для іх і выкладаем фільм на іх сервіс. Гэта чыста камерцыйная справа, хаця зноў жа мы адказваем за тыя фільмы, якія мы агучваем. І там, але што тычыцца беларускіх уікендаў, у нас такая, ну, місія пэўная. Мы бачым это як місіянерскую. місіянерства, а не як бізнес. І вось тут вядома, што там затраты, ну, пачнем з таго, што там кожнаму гледачу мы заўсёды дорым буклет, мы запрашаем нейкіх гасцей, і можна просто там памножыць, там, колькі надрукаваць 5000 паўнакаляровых буклетаў, і гэта невялікая сума. Напрыклад, мы таксама робім рэкламу ў метро, хаця яна для нас невыгадна, то бок людзі прыходзяць, але яны не акупаюць, колькасць людзей па нашых апытаннях, якая прыходзіць з метро, яна не акупае паказы. Але для чаго мы гэта робім? Для таго, што тыя людзі, якія бачаць рэкламу толькі ў метро, яны не чытаюць інтэрнэт, яны не слухаюць Еўрарадыё, на жаль, яны не слухаюць там, не глядзяць Тутбай, і мы хочам, гэта какие-то бабушки там з унукамі, яшчэ што-небудзь, і вось гэтых людзей мы таксама хочам далучаць. І у нас ёсць яшчэ такі праект, які, ну вось, напрыклад, вельмі шмат грошаў цягне, і мы яго все ніяк не можам падняць рэгулярна. Вот гэтым годзе пачалі, но тут закончился партнёр, гэта рэгіёны. Таму што рэгіёны, ну, трэба просто аб'ектыўна разумець, на рэгіёнах зарабіць немагчыма на дадзены момант. Рэгіёны цягнуць грошы там на рэкламу, на дадатковую ліцэнзію, але мне вельмі хочется. То есть, калі мы пачнем збіраць нармальна грошаў, может быть, у нас з'явіцца іншы праект, партнёр, я зноў пайду ў рэгіёны, зноў буду спрабаваць, таму што там людзям гэтага реально не хапае. У Мінску все ж таки, ну, как-то людзі пажырней. Так, хоць не, беларуская вакол цябе, да, ну, так. Рэгіёнах з гэтым вельмі складана, да. Ну, у метро сапраўды складана слухаць радыё, это факт. Я кажу пра мэтавыя аўдыторыі розныя, да, і мы стараемся ўсіх дасягнуць, каб па-беларуску размаўляла большасць. У нас 90% нашых наведнікаў, яны размаўляюць па-руску. То бок беларускамоўных у нас не ходзяць, і мы гэтаму вельмі рады. Это наша мэта. Все правильно. Мы калісьці хацелі брендировать тралейбус еўрарадыйнымі лагатыпамі, распісаць яго, каб ён бегаў па вуліцах Мінска і даведаваліся пра тое, што мы існуем, людзі, ну, якія ніколі і не думалі, да, пра тое, што такое ёсць. І выхад на такую аўдыторыю, не ахоплены яшчэ беларускай мовай. Мне здаецца, што тых, хто размаўляюць па-беларуску, надаюць гэтаму нейкі час, яны нейкім чынам знойдуць вас самі. Так, ну, а яны, з імі ўжо ўсё добра. Яны А ўжо вось ў людзі, гэтай плыні. якія реально перажываюць, ну, пры гэтым у нас, ну, не ведаю, палова, не палова, зараз перапіс пакажа, калі мы давяраем гэтым вынікам, але тым не менш вось там як мінімум траціна людзей па соцапытаннях, яны будуць больш лаяльна ставіцца да бренда, калі ён будзе па-беларуску. Яны гатовы пакупаць тавары, там, калі вось раўназначны выбар па-беларуску, то бок гэта людзі звыш лаяльныя да беларускай мовы. Іх 3 мільёна людзей у краіне, а яны рускамоўныя, і мы з імі сутыкаемся, тыя, хто беларускамоўныя людзі, вось я сутыкаюся з імі кожны дзень. Меня тут адзін таксіст падвозіў, і па размове са мной кажа: давно хацеў перайсці на беларускую мову, як гэта зрабіць? Ну, карацей, пад канец ён вырашыў, што пераходзіць на беларускую мову, будзе размаўляць па-беларуску. Ну, можна просто Вось. зараз, у Іншы прынцыпе, таксіст чалавек адразу чытаць. пачаў. Там людзі, ў прынцыпе, вельмі прыязна ставяцца, ім не хапае гэтага відавочна, і мы працуем для іх. Мы працуем для іх, таму для нас это вельмі важна, вось менавіта захаваць такую, ну, місіянерскую частку праекта. Я вельмі люблю тыя фільмы, якія агучваю, я агучваю, наша каманда, да, но я асабіста вельмі люблю гэтыя фільмы, і мы заўсёды адмаўляемся агучваць тое, што мы не падтрымліваем, агучваць шлак нейкі. Гэта адзін з прынцыпаў. І таксама для нас прынцып — это беларускай мовы. Вось такія, ну, скажем, добрыя хрысціянскія каштоўнасці ў фільмах, якасныя самі фільмы і беларуская мова, і якасны, максімальна якасны дубляж, все ж таки, ну, так як мы не робіць ніхто, то для нас гэта, будзе яно выгадным эканамічна ці не будзе выгадным эканамічным, мы гэта захаваем, і гэта сутнасць кампаніі. А можа, у тым, што адбываецца зараз, у тым, што адбылося, ёсць нейкі знак часу, вось гэтае партнёрства з Вокам, напрыклад, да? Я не буду пытацца пра камерцыйны бок, мне гэта, ў прынцыпе, не цікава, да, але тое, што ну вось кіно сыходзіць у інтэрнэт, да? Можа, гэта нагода, знак, што, ну, час ужо адмовіцца ад гэтых кінотэатраў архаічных, ад гэтых холодных залаў цёмных. Ну, Павел, мы с тобой людзі Калі ў людзі кожнага па пажылыя. смартфоне у кішэні, дзе можна так же сама без Ну, глядзі, страты ну, там наша фільм дынаміка паглядзець. паказвае адваротнае. То бок у О. нас з кожным годам там плюс 50% аўдыторыя. Больш за тое, в прынцыпе, сусветная дынаміка, яна паказвае, што, Ну, увогуле рынок, ён ну, ён такі валацільны, то бок там, скажем, буйныя праекты, яны больш акупаюцца, маленькія, яны менш акупаюцца, то бок тут хутчэй манаполізацыя пэўна адбываецца, калі ўвогуле глобальны рынок браць. Але для Беларусі рынок кіно, ён не вычарпаны, інакш бы Сільверскрын не открываў кінотэатры. Ты паглядзі, які у нас у іх планы, іх планы в рэгіёнах открывацца, іх планы яшчэ адзін Сільверскрын у Мінску. А калі я открываў гэты праект, я вось, ну, ребятам з калегам з кінотэатраў, там, кіновідэапраката казаў такую статыстыку: глядзіце, а у Мінску на той момант было 20 кінотэатраў. Зараз, мне здаецца, прыкладна столькі ж, там, ну, плюс-мінус 20 кінотэатраў, а Мінск 2 мільёны насельніцтва. У Киеве, калі не памыляюся, 4 мільёны насельніцтва, і на той год было 200 кінотэатраў, і гэта все былі камерцыйныя кінотэатры, да. У нас большасць кінотэатраў дзяржаўныя, а там гэта камерцыя была. То бок ёмістасць рынка, яна гіганцкая, і ўсе гэта разумеюць, і да яго, паверце, ставіцца, да беларускага кінарынка ставіцца з вялікай цікаўнасцю расійскія гульцы. Гэта Ну, адна з так, у нас прычын, жа можа быць, расійскія чаму дыстрыб'ютары да, расійскія дыстрыб'ютары гуляюць на рынку. Чаму там нам не ўдаецца, можа быць, там заняць такую нішу? Таму што гэта вельмі канкурентны рынок, але да пэўнага, ну, да нядаўняга часу ён не рос вось у плане кінотэатру. Но зараз мы бачым, што бізнес, ён гатовы укладаць вялікія грошы, бо ён бачыць вялізны патэнцыял, і мы, ну, таксама яго бачым, але ў плане вось прасоўвання беларушчыны. Прагучала тут пра расійскіх дыстрыбутараў, і вось цікава, Люблю іх. А яны не хацелі б, ну, вось глядзіце, да, можна разглядаць беларускае кіно як нейкага канкурента у плане мовы, да, а можна, напрыклад, ачоліць гэтую плынь, да, падтрымаць вас. І чаму б расійскаму дыстрыб'ютару ў Беларусі не працаваць з беларускамоўным кіно? Не было спробаў такого супрацоўніцтва ці цікавасці з іх боку? Ну, ёсць, мы працуем насамрэч з расійскімі дыстрыб'ютарамі дробнымі, то бок, ну, как дробныя, для нас гэта ўсё роўна, яны значна больше бізнес, чым мы, але параўнальна. Але ёсць 5 кампаній мейджор, і вось гэтыя мейджор кампаніі, якія, в прынцыпе, фармуюць рынок, я, ну, з імі мы перамовы некалькі год вядзем. Я так скажу, нават калі не мы гэта зробім, хтосьці іншы зробіць, то гэта таму, што мы іх задолбали. Таму што, ну, але там складана, і ну, гэта велізарныя там, ну, сотні людзей толькі ў Маскве гэтых кампаніях працуюць, а ўвогуле гэта велізарныя бюрократычныя апараты, яны не разумеюць, навошта ім. Но я так хочу сказаць, што першая кампанія мейджор, я гэта ім кажу, першая кампанія мейджор, которая выпусціць першы фільм по-беларуску, не вось Шырокі пракат. Менавіта, я маю на увазе Disney, Sony, там, вось такога ўзроўня, там, Warner. Першая кампанія, якая гэта зробіць, яна, па-першае, увойдзе гісторыю, па-другое, яна адкусіць ладную долю рынка, якую яны не бачаць, таму што, ну, яе немагчыма паказаць. То есть мы маленькая кампанія, і мы з усёй вот, ну, з усім жаданнем, чыста по законам эканомікі, мы не можем там привлечь 100 тысяч гледачоў, просто таму што нам ніхто не даст столькі кінотэатраў, у нас няма, ну, гэта просто законы. Але на сваім узроўні, як мы расцем, наша дынаміка, яна паказвае, што рынок, ну, ён далёка. То есть тыя 70 тысяч гледачоў, у нас, ну, на фільм прыходзіць до 10 тысяч, да, там, ну, вот калі нармальна пракаце, і мы разумеем, што гэта далёка не напаўняльнасць рынка, то бок тут ёсць куды расці. І першая кампанія, якая зробіць на гэтым акцэнты, там, калі Disney гэта першы зробіць, то Disney, калі Warner, то Warner, яны будуць і увойдуць у гісторыю, і яны ну, адхопяць гэты рынок. Гэта будзе, гэта вы ўбачыце, гэта хутчэй за ўсё гэта будзе просто прорывам. Тады ў Кінаконг, можа быць, згубіць актуальнасць зусім, тому што То бок мы, дзякаваць Богу, выйшлі на ўзровень, калі хаця б якое-небудзь кіно, хаця б тое, якое было раней блокбастерамі, да, і круцілася ў шырокім пракаце па-руску, выходзіць па-беларуску. А наступны прарыў, які можа адбыцца у гэтай індустрыі, гэта калі «Джокер», напрыклад, да, выйдзе ў пракат адразу на беларускай мове, Я у больш- беларускай агучцы. Да. Ну, Да, так, да. да? Я, ну, так скажу, што мы ўжо і рабілі прэм'еры. Пытанне ў тым, што мы зрабілі, ну, там, дзве-тры прэм'еры, прэм'ерныя фільмы, і зараз можам рабіць. Вось зараз у нас есть прапанова па адначасова выпусціць па-руску і па-беларуску адзін фільм, да, не буду казаць чаму, ну, таму што мы яшчэ не дамовіліся і не вырашылі, ці нам это цікава. І будзем вот зараз паказваць там новыя прэм'еры, ну, такі адносна, то бок тыя фільмы, которые для людзей як прэм'ера, там, ну, у нас Якія многія не фільмы ішлі ў Что? кінапракаце. Да, які не ішлі ў кінапракаце, ці просто прэм'ерны. Я на Берлінале уже такі, ну, сталы госці, я Постоянно покупаю там нейкія навінкі. Некаторыя фільмы, которые адмовіўся покупаць, бо яны не цікавыя, яны выйшлі пасля ў расійскім пракаце. То бок гэта рынок. Але да, вось тое, чаго нам не хапае і да чаго мы ідзем, гэта каб адна з кампаній, ну, мейджараў адзін з інвеставала вот менавіта ў свой такі нейкі глобальны проект. Я не ведаю, ну, Джокер, ну, Гарри Поттер, да, там мульцікі дыснеўскія, менавіта такія нейкія там. Я вельмі хацеў, ну, не атрымалася, «Гісторыя цацак», это моя любимая франшыза, я вельмі хацеў, каб «Гісторыя цацак» выйшла з гэтым усім. Вось гэтага нам не хапае. І тут, на жаль, ёсць, ну, абмежаванне, што можа зрабіць чалавек. Ну, Бог усё можа, таму будзем спадзявацца вось на Бога. Але і ці другі варыянт, калі ўжо казаць, калі каму трэба рэцэпт стопроцентны, як гэта можна зрабіць, каб все бачылі, як Божая справа робіцца, то трэба зрабіць як у Казахстане. У Казахстане увесь гэты час, вось да гэтага года, у іх ішлі все фільмы па-руску, акрамя тых, які казахскі ўрад сам аплочваў дубляж. І нам казалі: «Вось паглядзіце на гэты прыклад, ніхто вамі бы валандацца не будзе, таму што ў Казахстане вось там Дыснею плацяць вялізныя грошы самі казахскія ўлады». І я казаў: «Ну так там няма заканадаўства». І што адбылося ў тым, ну, канцы таго года, пачатку гэтага? Казахстан увёў абавязкова, што пракаце мусіць ісці фільм па-казахску, і ўсе гэтыя мейджары, а яны як міленькія, і ўсё пачалося ісці па-казахску, і ніхто не адмовіўся ад казахскага рынка. Беларускі рынок, ён таксама вельмі вялікі, тут круцяцца мільёны, мільёны долараў, і там, ну, скажем, мільён гэта для вот как для Дыснея, гэта в прынцыпе рэальныя грошы сабраць у пракаце. Беларускім. І патраціць там, ну, некалькі тысяч долараў на дубляж, там нават 10 і нават 20. А пры гэтым, да, вось і калі будзе так, але толькі яны будуць это рабіць, калі будзе, ну, ці цуд здарыцца, ці выйдзе заканадаўства. Так вось, праблема ў тым, што не праблема, а плюс гэтай всей ідэі ў тым, што калі дзяржава ўвядзе такое, то гэта дапаможа не толькі беларушчыне, это дапаможа кінаіндустрыі вельмі моцна, это дапаможа артыстам нашим. То бок сама вся гэтая штука, яна задзейнічае много-много рычагоў, там, дзе эканоміка, яна просто жыве. Створыць працоўныя месцы для агучвальнікаў і гэтак далее. Так. Круто. Украіна насамрэч даўным-даўно жыве по такім сцэнарыі, і ўсё ў кінотэатрах па-украінску. Назаўжды запомню, як я глядзеў у Кіеве «Міньёнаў» па-украінску, гэта былі абсалютна шыкоўныя ўражанні. Андрэю, на жаль, праз твоё спазненне мы не можам абмеркаваць вельмі шмат рэчаў, і ўжо ў нас час Ну, запрацуйце эфіры яшчэ раз. падышоў, да, да заканчэння. Што трэба зрабіць, гэта нагадаць пра краўд-кампанію. Увесь гэты час і надалей вы можете дапамагаць Кінаконгу рабіць сваю місію і паказваць кожны месяц у беларускім кінотэатры у рамках беларускіх уікендаў адзін фільм у беларускай агучцы. Спасылкі лёгкія: talaka.by/kino, спасылка на сайце Еўрарадыё, спасылка на talaka.org. Калі вы не супраць, будьце актыўна за. Дзякуй, Андрэй, за тое, што Дзякую, прыехаў. дзякуй, што Да запрасілі. пабачэння. Павел Свердлоў працаваў пры мікрафоне. Пачуемся на Еўрарадыё.